Шмат легендаў ды казак складаюць пра мясціны цёмныя, страшныя ды патаемныя. Пра балоты палескія, што стагоддзямі захоўваюць маўчанне. Пра лясы ды бураломы, пра людзей ды іх справы. У глухих лясах ды багне няходжанай, на стежках забытых няезжаных, ля возера, якое за прыгажусь сваю сінім названа, жыла князёўна адна. Расой князёўна умывалася, світаннем выціралася, захадам сонца ланіта румяніла. Постаццю сваёй князёўна славілась на сотні вёрстаў. Кожны дзень сінь возера рукі князёўны абдымала, у ножкі хвалямі кідалася. Знайшла князёўна жаніха сабе. Не даспадобы гордай шляхтянцы, добрыя моладцы. Глядзела князёўна на другіх дзяўчат і бачыла. Ужо ім ды прыгажосці іх маладой, некранутай, сінь возера паклоны б'е. Золак ім шчокі румяніць. Паднялася князёўна, белага свету не бачучы, пракляла красу чужую дзявочую і само сінь возера. Да будь ты проклята! Выходзяць стараной сінь возера людзі добрыя, аблятаюць птахі нябесныя, аббягае звер лясны. Толькі людзі кажуць, што вось ужо сотні гадоў выходзіць час ад часу мёртвая князёўна на бераг паглядзець на сінь возера, палюбавацца прыгажосцю сваёй, акінуць вокам прасторы няходжанай.